Одна з галоўных тэм 32-го дня беларускага пісьменства – 500-годдзе выхаду апостала Францыска Скарыны. У Беларусі арыгінальнага выдання няма, але ёсць факсімальнае, і яго можна было ўбачыць у павільёне Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі. На нашей экспозиции можно познакомиться с факсимильным узнаўленнем, якое здзейснила Нацыянальная бібліятэка ў 2017 годзе. Можна паглядзець, якога фармату, якога памеру было выданне, яго таўшчыню, а таксама пазнаёміцца з самой пабудовай тэксту і з тымі асновамі і з тымі сімваламі і сэнсамі, якія Францыск Скарына ўкладаў у гэтае выданне. На фестывалі кнігі і прэсы асаблівая ўвага рэгіёнам. Кожная вобласць прэзентавала свой літаратурны патэнцыял і кніжныя навінкі. Гродзеншчына акцэнт зрабіла на праектах рэгіянальных СМІ і новых выданнях. Такие знаковые книги, посвященные юбилею области, проекты Гродненской правды и наших региональных газет, как «Имя героя Беларусь помнит». Это проект и одноименная книга «Сестры Хатыни. Гродненщина». Ну а также одна из последних книг – это «Война после войны», которая издана управлением Комитета государственной безопасности по Гродненской области о злодействиях армии краёвай. На свяце пісьменства, у якой бы лакацыі не апынуўся, усюды майстры слова. Сучасныя ўжывую, а іх папярэднікі і класікі на партрэтах і вокладках кніг. Ліду можна назваць сталіцай чытання, так як тут разгорнута ўвага да кнігі і праз лакацыі дзяржаўных выдавецтваў Міністэрства інфармацыі нашай краіны, і праз лакацыі Міністэрства адукацыі, і, безумоўна, праз лакацыі перыядычных сродкаў масавай інфармацыі, а яшчэ і выдатны абноўлены кніжны свет, кнігарня, якая проста з новым тварам. Дзень пісьменства – гэта, безумоўна, свята слова. Але яго б не было, каб беларусы не захоўвалі гістарычную памяць. Асаблівае гучанне падчас свята набыла тэма 80-годдзя вялікай перамогі. Если молодое поколение, которое не услышит рассказов бабушек и дедушек, если оно сейчас это не прочитает, оно не сможет оценить вот тот мир и спокойствие, то, что делается, в частности, в нашей стране. Они не смогут понять, насколько хрупко все то, что в стране есть, и насколько ценно это сохранить. 2 дні цэнтр Ліды уяўляў адну вялікую святочную пляцоўку. Жыхары райцэнтра і яго госці імкнуліся наведаць усе лакацыі. А яны былі не толькі літаратурнымі, але і запрашалі на тэматычныя экспазіцыі і свята ткацтва, экскурсіі і прэзентацыю тур-маршрута. Прапанавалі дакрануцца да сярэднявечнай культуры і атрымаць асалоду ад страў на гастрафэсце.